ласка, на бабуліни вишки. Назначение музея мае некалькі накірункаў. Па-першае, музей вучыць, показывая необходную связь человека с природой. Усе экспонаты музея, а их больше за 100, подкресливают богатство нашей вясковой мясцовости лекавыми раслинами. По-другое, музей вучыць разумному выкарыстанню гаючых кладовок природы, это значит агульной экологичной культуры. И по-третье, музей является не только крыницей звесток об лекавых раслинах, он запрашае до роздуму, примушае задуматься об адносінах не только до природы, але и до самого себе. У музеі 6 аддзелаў. Першы аддзел, дзе мы знаходзімся, з'яўляецца даведачным, агульным. Два другие, другі і трэці, гэта лекавыя травы, далей лекавыя дрэвы і кустарнікі, пятыя плады і шосты усё аб навароджаным дзіцяці ці аб чалавеку. І куточак знахаркі там знаходзіцца. Я хочу папярэдзіць, вось у нас, я уже сказала, што працуе клуб па інтарэсах. Вы не падумайце, што мы тут вучымся нейкім знахарскім, ці я тут іх рыхтую знахароў. Не, гэта просто мы збіраем спадчыну, разумееце, што людзі адміраюць, няма, адыходзяць у той свет, а вось захоўваецца іх такая вось народная творчасць, іх абычаі такія. Пачынаючы сваю экскурсію, я заўсёды звяртаю увагу на прыгожыя і разумныя словы Гіппакрата. Не варта чырваніцца, пазычваючы ў народа сродкі, якія служаць яго вылечванню. Вы сёння чулі маленькую толіку таго, што вось меў на ўвазе Гіппакрат. Я яшчэ добавлю. Ну, напрыклад, калі дзіця маленькая толькі што нарадзілася і прастудзілася, ці многа яму трэба, на крышку вецяру, і тэмпература. Як збіць тую тэмпературу? Таблетку не дасі, укол таксама не вельмі. А дастаткова салёны агурок узяць, не марынаваны, а салёны. Парэзаць яго на такія тоненькія лустачкі, прыкласці да ручак сюды, прыбінтаваць і да ножак, да лытачак, як мы кажам, прыбінтаваць і праз некалькі хвілін тэмпература спадзе. Калі, напрыклад, каго не кусалі пчолы, непрыемная з'ява. Не кожны чалавек можа вытрымаць укус пчаліны. А вось дастаткова прыкласці, намачыць драбок цукру і прыкласці да таго месца, дзе ўжаліла пчала, і все праблемы будуць зняты. Можна гэтых такіх вось рэцэптаў называць вельмі многа. Мы вось сабралі цэлы журнал такіх менавіта знахарскіх рэцэптаў, якімі карысталіся нашы бабулі. Вось паглядзіце, тут ад розных хвароб. Калі быў час, вы маглі палістаць. Мы збіраем, записываем гэта. У гэтых папках, у гэтых альбомах з'яўляецца цікавейшы і такі матэрыял не толькі аб лекавых раслінах і іх якасцях, але аб розных. Ведаеце, што любое лячэнне можа назначыць урач, а асноўнае назначэнне музея гэта культурна-асветніцкае і навукова-пазнавальчае. Падарожнік, хто не ведае падбелці маці і мачаху, хто не ведае дзюмгавец лекавы ці адубанчык. Гэтыя расліны выкарыстоўваюцца для кроваспынення, для зажыўлення ран, пры сэрцабіенні, пры стрэсе. Звярніце ўвагу на чараўніцу мяту. Здаўна яна карысталася вялікай такой вось папулярнасцю народа в розных краін. Лічылася, што хто ўдыхне кветку мяты, той надоўга захоўвае добры настрой. Я таксама ўчора варыла мяту гэтую і красіла, але ж тут вышкі і хутка яно выдыхаецца. Мята, лісце мяты выкарыстоўваецца як ветрагонны, патагонны сродак пры прастудных захворваннях. Адвары трав выкарыстоўваюцца пры расстройствах страўніка, удушлівым кашлі, печані і жовцевого пухіра пры нервовым стрэсе. Але трэба памятаць, што мужчынам мятай не трэба многа мяты піць, бо можа супакоіць не тое, што трэба. Таму будьце, жанчыны, памятайце, калі вы хочаце, каб вашы мужчыны былі заўсёды ў добрым складзе, мяты многа не давайце. Цікавай раслінай з'яўляецца і чыстацел. Яе называюць яшчэ ластапкінай травой, чыстай травой, барадавачнікам і гэтак далей. Легенда расказвае аб тым, што кветка гэтая зацвітае тады, калі прылятаюць ластаўкі, і нібы яны збіраюць сок з яе, каб потым ляцець да немаўлят і вярнуць ім з рук. Я не ведаю, ці ўдалося хоць адной ластаўцы дапамагчы немаўляці, але тое, што чыстацел лекавая трава, я гэта ведаю добра. Яна лечыць барадавкі, лечыць розныя прышчыкі, драпіны, царапіны.
Ну, уживається вона і приміняється як мочагонний, послабляльний, супокоюючий сродок. Але треба пам'ятати, що це вельми ядовита трава. І вживати без назначення врача нельзя. Не всі люблять вельми горкую таку ось траву полинь, яка росте на пустирах, на ровах різних. Легенд много складено про и песен. Ось легенда одна. Жила у одного бедняка прихожуня дочка. Бочі чорнейшие за ночь, вусны червонейшие за ранішнюю зару, а тварь белейшая за перший снег. Была она працелюбивая, улюбленная у свой степовий край. І ось у этой місцини приїхав син Багатоабая. І він одразу звернув увагу на дівчину і почав добиватися її кохання. Але коли убачив, що його намагання марні, проспівав на одним зайтися куплет об тим, що він знеслав її в дівчину і тепер дозволяє пісню дві кожному. 9 лун скакала дівчина, обливаючися горькими сльозами, утікаючи від ганьби, сорому і обіди. І ось уже почала доганяться її погоня, яку вів ковил. Тоді заскочила вона з коня і крикнула за чаєм у степ: «Сховай мене, укрий від ганьби», і зникла. А на те місце, де зникла трава, дівчина, з'явилася ось така трава полинь. Її уживають і при глістах, і при поносі вона добра, і при захворюванні жовтівого. Покладіть під голову галинку полину, і ви будете спати спокійніше. Коли ви розстроєні, коли у вас драний настрой, понюхайте так само галинку полина, і проблема ваша зникне. Ну а коли пропав апетит, не хочеться їсти, або несмачний суп отримався, покладіть галинку полину під п'ятку у обуток, у тапок, в обуток, у чим ви ходите дома, і ви пообедаєте со смаком. Где насмерть сраженный солдат упадет, теряя последние силы, горящей звездой ленькие незатейливые кветочки переселяется душа померлого, а потом износится со свояками и сябрами. Ну, легенды застаются легендами, а кветка продолжает расти на могилках, на разных там песчаных местах, на буграх. Легенда рассказывает о том, что молодой человек, оженившийся, вез невесту свою в вигвам до своих батьков. Дорога ей шла простемный, дикий такий лес. Встрели их драпежные звери и разорвали. Молодых поховали там, где они загинули. А весною ішов полівничий повз эту могилу, убачив, що на могилі виросла ось така незатейлива кветочка. Він їй сказав: «Живи вічно». І вона якби послухалася этого полівничого і «Живи вічно». Ось ця рослина, єдина рослина, яка може годами лежати, заховуватися, вона не губляє свого ні кольору, ні паху, ні лекових якостей. Вона добре оказує спазмолітичне діяння при хворобі печені, особливо при жовтусі, але треба пам'ятати, що тим, у кого високий тиск, нельзя уживати її, тому вона повишає кров'яний тиск. Коли вам треба їсти, може, то ви мене спините, бо у мене довга екскурсія. Я і так уже не все розказую, ведаю, що вас там ще чекають. Легенда рассказывая украинским молодым хлопцам. Василь целый день орал весновым днем, таким целый день орал в поле. Уже конь, здається, не мог уже, не було сили, ледь переставляв ноги. А Василь ніби і не працював. Він перекидував легко з одної руки в другу ручки плуга і співав пісню. Коли скончив роботу, підійшов до ручая. Він не бачив, що цілий день за ним назирала пригожуня русалка. Коли він підійшов помитися, тоді пристала вона перед ним горда і пригожая. Покахали вони один одного. Во всі була згода і сулагода, тільки не могли домовитися молоді, де жити. Русалка кликала його у свою водну стихію, а Василь не мог покинути ту землю, яку полив щодро потом своїм, сходив босими ногами. І тоді русалка пішла на хитрость. Вона перетворила Василя у кветку, потім думала, що ветер вирве її, принесе до її у воду. І тоді вона знову його перетворить у юнака. Але помилилася, як ветер не рве, як не трепле цю кветку. Вона моцно тримається коренями за пісок. Тоді грибов толчена присипаємо к бородавицам, так корень із них витягнет і істребить, і ніколи же на тому місці не ростуть более. Зрозуміли? Зрозуміли.
Хочеться звернути увагу і на фіялку трохколірну. Уживається і при захворюванні скури, фурункульозі, діатезі. Добре вельми купати маленьких дітей, які хворіють на діатез у гэтай траві. Про гэтую расліну, про гэтую кветку можа больш, чым пра якую складзена розных легенд і казак. Ну, я раскажу вам беларускую, улічваючы, што у вас часу мала. Легенда рассказывае аб тым, што два немаўляці, брат і сястра, близняткі, былі разлучаны у малым яшчэ ўзросце, у грудным. Выраслі яны ў розных месцах, сустрэліся, калі сталі дарослымі, пакахалі адзін аднаго і вырашылі пажаніцца. А пад вянцом даведаліся, што яны брат і сястра. Дзяўчына адразу упала і памерла ад разрыву сэрца, а хлопец скончыў жыццё самагубствам. Звернуць хочацца ўвагу і на календулу. Гэта расліна, як і зверабой, лічаць, што яна 99 хвароб. Я хочу звярнуць увагу толькі, што выкарыстоўваецца на ў якасці супрацьзапаленчага сродка для лячэння ран пры ампутацыях, пры ударах. Ну, а таму, хто не любіць рабацінечка, вяснушак, гэтых я вельмі люблю, калі жанчына ці дзяўчына упрыгожаная гэтымі сонечнымі такімі падаруначкамі. Дык трэба расцерці кветачкі нагадковай тых календулы і выціснуць сок з яго, і дабавіць у роўных прапорцыях сок чырвоных парэчак або сок лімона і памазаць гэтыя вяснушачкі. Уявіце сабе невялікую лясную паляну, а ёй такую маленькую лапінку паўнізенького паўкустарніка з зялёнымі маленькімі лісточкамі і фіолетавымі кветачкамі. Так гэта чабор. Хто не ведае верш «Пахне чабор», а пісьменнік Красікаў ці паэт Красікаў у сваёй кнізе выкарыстоўвае такі верш, у якім расказвае, што мангольскі хан, захапіўшы вялікую калону палонных з Русі, вёў пешком дадому. І ў дарозе ў яго захварэў адзіны сын. Ён звярнуўся да ўсіх, каб хто дапамог яму. Кінуліся з усіх ног дапамагаць, але ніхто не мог дапамагчы. І тогда из тесного кольца вышла белорусская крестьянка, сорвала 3 ветви чебреца и сказала хану с тихой грустью: «Так и быть, я вылечу мальца, но забудь дорогу в Белоруссию». Я не ведаю, ці выканаў хан просьбу ці загад гэтай паланянкі, а тое, што з чабору вельмі смачны чай, вы сёння паспрабуеце яго, што ён супакойвае нервовую сістэму, што ён валодае бактэрыяльнымі, заспакаяльнымі уласцівасцямі, я гэта ведаю добра. А яшчэ жанчынам я скажу, што чабор добры кампанент пры засолцы агуркоў. Калі пакласці некалькі галінак чабору ў баначку, агуркі так не взрываюцца. Хочацца яшчэ звярнуць увагу і на барвінак. Гэтая трава таксама любіць расці на могілках. Яна карысталася чорнымі паданнямі, чорнай такой славай. На ёй разгадвалі ведзьмарак, кідалі некалькі лісточкаў на раскаленую патэльню барвінку, і калі лісточкі падскаквалі, нішто не магло ўжо выратаваць звычайная жанчына, яе спальвалі на кастры. Потым на месца чорных такіх забабонаў прыйшлі больш светлыя. Эту расліну пачалі называць шчаслівай. Я ведаю таксама, што ён валодае гіпатазійным, седатыўным, ужываецца пры гіпертаніі. Я, напрыклад, лячуся барвінкам ужо давно, ціск знімае вельмі. Но мне паказваюць, што ўжо чай трэба піць. Дык можна пастаіць крышку, а потым я яго п'ю. Прапорцыі я не звяртаю увагі. Ну, я толькі яшчэ на барвінак звярну мужчынам, калі што свае мужчынскія клалі вось у такія начовачкі, лапалушкі, яны больше, вядома, там маленькія знайшлі. Потым, калі дзіця хрысцілі, перакладвалі ў такую калыску. А вось на 9-й дзень толькі мылі першы раз дзіця. Толькі мылі, так трэба было, так нашы бабулі рабілі. Ну, зараз дзе ж там. І абавязкова клалі, першы раз, калі купалі дзяўчынку, клалі одну монетку, копеечку. Гэта каб былі лёгкія і кароткія месячныя. І вылівалі гэтую вадзічку пасля мыцця пад вішаньку, каб яна была прыгожая, такая, як вішанька. А калі купалі хлопчыка, клалі бацькоўскі заручальны персцёнак і вылівалі пад яблыньку, каб ён быў пладавіты, такі як яблынька. Потым вось такім упавівачам спавівалі дзяцей. Так спавівалі дзяцей, такімі лялькамі мы гулялі.
пялюшкі, іх просто расцягвалі руками, а качаць не дазвалялася. Нашы бабулі лічылі, што будуць вельмі гучна адходзіць газы, таму не дазвалялася. Не вельмі прыемна чалавеку, мевшы такую загану. Потым клалі ў такую калыску. Вось бачыце, калышыцца у нас дзіця тут ляжыць, але яно вельмі спакойна, яго калыхаць не трэба. Вось на гэтым стале, чым лячылі дзяцей, вось нашы бабулі. І пры апрэласцях дзіцяці выкарыстоўвалі у якасці прысыпкі вось такую, калі гніе дрэва і такое парахно сыплецца, трэба абавязкова альховае, каб было. Вось прыкладвалі, каб спыніць кроў, прыкладвалі такую пласцінку з воска, таксама кроў спынялі. А вось гэтым клубочкам нашы матулі і бабулі лячылі дзяцей ад зрыву жывата, кажаце, пупка. Дзеці нашы многа працавалі і зрывалі пупок. Тады бралі клубочак, як кулачок дзіцяці, шарсцяны з вовны, толькі авечай, клалі на што такое цвёрдае, і потым пупком клалі дзіця і качалі. І пупок станавіўся на месца. Ну, на гэтым так яшчэ звярну ўвагу, што вось бадзяк у мяне стаіць тут. Няма часу вам задаваць пытанні, але я скажу, што лічылася, нашы бабулі ведалі такую прытчу, што калі ёсць бадзяк у доме і калі яшчэ асвечаны ў царкве, бо там ёсць свята такое, калі свяцяць зелле, і калі бадзяк асвечаны в царкве, ні адна знахарка, ні адна калдуня не пераступіць парог хаты. Ну, у нас тут ёсць стол, правда, мы забралі гаданні туды. Гэта куточак знахаркі, тут і замовы. Было іх вельмі многа, але людзі прыходзяць, хто возьме так без дазволу, бо я ж тут адна не магу, хто папросіць, аддасі. Збіраем мы, вось бачыце, гаданні, дзявочыя замовы, гэта збіраем, запісваем. В бане, понюхай дуб. Понюхай.